Усім прывітанне, першы гікаўскі, калі не памыляюсь, 58 выпуск. Са мной сёння такі вельмі для мяне, як для чалавека, вельмі асаблівы госць, таму што са мной сёння, я бы хацеў сказаць у студыі, але хутчэй у мяне дома, Аліна Нагорная, чалавек, які я не ведаю колькі год абараняе беларускую мову, таму што я з табой рэальна стары інтэрв'ю знаходзіў, пакуль рыхтаваўся да гэтага ўсяго, але пра цябе, як мне здаецца, і большасць людзей даведаліся праз твою кнігу «Мова 404». Таму у мяне сёння да цябе пытанне і пра тое, і пра збор інфармацыі, і як усядзець з 3000 гадзін, калі ты пішаш кнігу, і пра тое, як увогуле жыць у нашым часе. Вось, таму прывітанне. Вельмі рады цябе бачыць. Давай, сёння выйшаў пра цябе, ну не толькі пра цябе, вот, просто пра гэтую сітуацыю, пра тое, чым вы займаецеся, выйшаў фільм, які таксама, мне здаецца, называецца «Мова 404». Так, таму што гэта серыя фільмаў пра экспанаты музею ў Варшаве, і моя кніга як адзін з экспанатаў. Таму называюць фільм, як называецца экспанат. Окей. Я паспеў паглядзець, мне просто сёння зусім вар'яцкі дзень у тым плане, што я учора скончыў працаваць у 6:30 раніцы, я паспаў 3,5 гадзіны, мне здаецца, тыя, хто глядзяць відэаверсію, бачаць, якія ў мяне мешкі просто пад вачамі. Вось, і я нічога не паспеў падрыхтаваць вось наконт таго, што новы фільм выйшаў, і вельмі было б цікава. Я не паспела падрыхтавацца да падкасту, тому што я паспала крышачку больше, можа быць 4 гадзіны, але я не працавала, просто у меня 2 дзяцей, а яшчэ ранкам чарговыя соцсеткі прызналі экстрэмісцкімі, і мне прыйшлося гэта хутка разруліваць. Для мяне заўжды прынцыпова, каб людзі самае галоўнае для мяне, і там людзі былі падпісаныя з Беларусі. Гэта ўжо іншыя соцсеткі сталі. Все добра. Гэта ж, мне здаецца, гэта самая звычайная рэч зараз у жыцці, калі твои сацыяльныя сеткі прызнаюць экстрэмісткімі. Ну так, але я планавала іншы ранак там, крышачку. Мяне гэта вельмі здзіўляе, таму што калі цябе там твой адзін праект які-небудзь прызнат экстрэмісткім, табе людзі пачынаюць пісаць тыпу «віншуем», і ты такі «бля, не». Ну так. Калі пачалася вось уся гэта экстрэмісткая херня, мне здавалася спачатку, што ўсе просто струк заб'юць і просто не звяртаць павагу на гэта. Ну, ведаеш, як закон існуе, але яго не выконваюць. Вось, але, насамрэч, калі ўжо пачалі браць у абарот, калі пачалі правяраць тэлефоны, лайкі, куды ставіш, і гэтак далей, гэта пачало даволі моцна скарачаць тваю аўдыторыю. Не ўся твоя аўдыторыя чысціць браузер пасля таго, як заходзіла на якісьці умоўна там на тую ж самую нашу ніву. Так. І гэта вельмі, яны ведаюць, на што давіць. І мы ўсё роўна павінны шукаць нейкі новы ланцужок, просто па якому мы будзем перадаваць інфармацыю у Беларусь аб тым, чым займаемся. Ну так, для мяне вось вельмі важна не даваць фармальнай нагоды для пераследу каго-небудзь. Вось, таму у выпадку там прызнання чагосьці да чаго датычнага экстрэмісткім, калі я дзесьці адміністратар, я вельмі хутка гэта ўсё пераміновую, і назву, і лінк магу памяняць лагатып, калі ён таксама экстрэмісцкі, раптоўна, вельмі хутка. Ну да, у нас же толькі па колерам прызнаюць экстрэмісткімі ўжо, гэта ж... Ой, усё. 10 разоў ужо ўсё было прагаворана, таму з нагоды таго, што цябе прызналі сёння, мне здаецца, што ў чарговы раз цябе прызналі экстрэмісткай, не ведаю які. Ці што ты далёка не першы экстрэміст? Добра, што не мае асабістыя там, напрыклад, а соцсеткі, якія я веду. Але я ўжо ведаю, як я пераміную іх і ў наступны раз, і ведаю, як я пераміную асабістыя. Карацей, мне ўжо ёсць план і на гэты конт. Окей. А табе ўвогуле там былі выпадкі, калі табе нехта пісаў, там умоўныя сілавікі, таму што ў мяне ёсць выпадкі, і ў маіх сяброў ёсць выпадкі, і ў калег ёсць выпадкі, асабліва вось у паследнія 10-3 месяцы гэта вельмі моцна ўчасцілася, і асабліва у мяне ёсць людзі, якія там захавалі свой беларускі нумар. Там хутчэй за ўсё просто да яго меюць доступ сілавікі. Вось.
але ім на гэтыя нумары там ва ўмоўны Viber хутчэй за ўсё пішуць у Viber, але вось у апошнія пару месяцаў пачалі пісаць у Telegram. Табе не пішуць? Я не карыстаюся месенджерамі, якія могуць пісаць. Наконт Telegram у мяне таксама ёсць свая стратэгія. Ну, наўрад ці у іх атрымаецца напісаць мне ў Telegram. Вось, ну, бо ёсць свая сістэма бяспекі на гэты конт. Са мной такое здаралася да 2020 года, яшчэ мне пісалі смс-кі і пісалі ў Viber, здаецца. Хаця я ўвогуле не люблю Viber, ніколі не любіла, але мне пару разоў даводзілася яго усталёўваць дзеля кантактаў з людзьмі, якія прынцыпова не хацелі чамусьці ставіць там нармальныя месенджеры. Мне з гэтым усім сувязаны, ведаеш, такі асабісты боль, таму што мой беларускі нумар у мяне быў з 2004 года па 20-й. Вось. І калі я выехаў з Беларусі, у мяне яго угналі. Вось, і, канешне, і там у 21-м, у пачатку 21-го года, калі я выехаў, праз пару тыдняў, ці, можа, месяцаў з'явілася проста, што пачало выкідаваць, што, тыпу, у маім кантактам, што я зноў з'явіўся ў Тэлеграме. У мяне такое было з Тэлеграмам. Ага, яны вось так вырашылі. Я таксама з'яўлялася, мне сябра дасылаў, што я з'яўлялася, але я вельмі даўно не карысталася ні гэтым Тэлеграмам, ні нумарам. Страта нумара, дарэчы, гэта такая тэма, якая, ну, нібыта, ведаеш, крыху страты ідэнтычнасці. Таму што ў цябе з гэтым нумарам Просто зараз гэта незразумела, таму што там як мінімум апошнія некалькі год мы замест таго, каб тэлефанаваць на тэлефонны нумар, мы тэлефануем адзін аднаму там у месенджер нейкі. Я нават не ведаю свой нумар. Вось. Раней жа гэта было не так, калі там існавалі смс, калі існавала, ну вось, я тыпу, я памятаю, усе ж абіралі прыгожыя нумары. Ну так, і у цябе ж увесь час, мне вельмі бесіла гэта до 20-го году, калі ты стаіш, напрыклад, у паліклініцы, і цябе запытваюць твой адрес, твой нумар тэлефона, і ты павінен гучна гэта казаць, і, канешне, так. Нумар вельмі асацыяваўся з чалавекам. Заўжды праблема. Асабліва, калі адрес пытаюць. Вось, я з таго моманту, як пераехаў, я заўжды забываю свой вось гэты адрес, і нават сёння, калі я табе кідаў свой адрес, каб ты прыехала да мяне, я адкрыў Google Maps, паглядзеў, які адрес майго дома. Лакацыю сваю, типа. Так. Ну, я не ведаю, просто для мяне гэта настолькі некаштоўная інфармацыя ў жыцці, што для мяне дом апошнія там, я не ведаю, апошніх год 8. Это месца, дзе я просто сплю. Таму што маё звычайнае жыццё, яно заўжды праходзіць дзесьці вось там. Я сиджу на офісах, я тусуюсь там на умоўных рэйвах, я хаджу на нейкія выставы, на імпрэзы і гэтак далей, гэтак далей. Просто склалася, у цябе таксама хутчэй так за ўсё, таму што для цябе нармальна, што табе могуць напісаць, і ты ідзеш, не ведаю, на прэзентацыю там, не ведаю, якой-небудзь кнігі чалавека, якога ты нікога пра яго ніколі не чула, але разумееш, што чалавек хутчэй за ўсё займаецца нейкай прышпільнай справай у сваім жыцці, і ты ідзеш такі, азнаёмлюся, рэспектану, і нават калі не пачытаю, просто папрысутнічаю, каб масавасць нейкую саздаць. Вось, я так, дарэчы, я праебаў прэзентацыю тваю, якую ты рабіла некалькі тыдняў таму. Класная было, і там быў рэйв таксама пасля. Да? Так, вельмі была класная дыджэйка з Украіны. Я гэта просто павінен спытаць, таму што мы ж з табой дамаўляліся пра запіс, калі мы з табой убачыліся на рэйве. Ты таксама такая ж, як і я. Тут тэхна, вось уся гэтая штука, яна ў цябе ў крыві. Ну, я вельмі люблю. Як даўно і што распавядзеш пра беларускія рэйвы, там зянне? Была на зянне, так, і яшчэ рабіла сама. Дом у вёсцы быў у мяне, і мы з сябрамі рабілі свае. Ну, і рабілі вельмі класна святло, у мяне быў вялікі дом, там былі розныя зоны, быў вялікі пакой, дзе ўсе танчылі, была тэраса шкляная, дзе была лаунж-зона, ну, і сапраўды мы рабілі класныя тусоўкі, і вельмі, канешне, шкадую про дом, ну і про то, што з тымі сябрамі цяпер толькі онлайн. Для мяне просто ўся гэтая рэйверская тэма, ну, мне здаецца, што яны мне дапамаглі просто выжыць у Беларусі пасля вось умоўнага 14-го, мне здаецца, ўсё ж такі года, таму што вось у 10-м была вось гэтая хваля, была таксама вельмі моцная эйфарыя першапачаткова пасля плошчы 2010. Ой, я не ведаю, я у 10-м ужо ведала, што адбываецца, але нават не пайшла, таму што мне падавалася, што будзе ўсё кепска. І так атрымалася, але я даведалася ўвогуле, што
нешта не так, можна так сказаць. У 6 я яшчэ не зусім разумела, што, але мне тады знаёмы падараваў некалькі налепак джинсавы фэст. Можа, памятаеш? Да, конечно. Вось, а фішка ў тым, што гэта мне вельмі моцна была такая моцная са мной рэзанацыя, бо у маёй школе я любіла джинсы, а мне не дазвалялі іх насіць. Бо дырэктар нашай школы быў камуністам, мясцовым дэпутатам, карацей, такім персанажам, который не будзе дазваляць людзям рабіць тое, што яны хочуць. І тады вось я крыху пачала даведвацца, мне было там 13-14 год, што адбываецца. І вось у 10-м я ўжо жыла ў Менску, пасля школы, вучылася ў універсітэце, і карацей, мне было вельмі сумна. Да, блин. Окей, у нас с тобой, сёння будзе падкаст про ностальгію і про ўсё гэта. Добра, я згоден. Окей. Мы яшчэ можам памяняць гэта. Не, ни в коем случае. Ни ў якім выпадку. Для мяне просто я вельмі добра памятаю пра лагодны час у Беларусі, вось пра на нашу тыпу дэмакратыю. Я памятаю, што ў 2008 годзе мы з 2 хлопцамі з маладого фронта па вуліцах Магілёва збіралі подпісы пад петыцыяй па разгляданні уступлення ў Беларусі ў Еўразвяз. І як разлезелі? Наколькі гэта смешна. І я памятаю, што мы 2008 год, каб ты разумела, у 2008 годзе ВВП Беларусі яшчэ не здарыўся крызіс 2008-га, і ВВП Беларусі даволі моцна рос. І я памятаю, што ў 2008 годзе я тады навучаўся у які гэта тыпу умоўна 9-10 клас, 11-10, наверное. Вось, короче, гэта ўсё было, я памятаю, што я навучаўся ў школе, і я памятаю, што мне кожны дзень хапала грошай на тое, каб набываць, я тады ўжо паліў цыгареты, вось, і я памятаю, што набываў сабе цыгареты, у мяне заставаліся грошы там на умоўны снікерс, кока-колу і гэтак далей. То бок, тыпу, для мяне школьніку, якога, а я з самай звычайнай сям'і, тыпу, не могу сказать, что мы ніколі ў жыцці мы, конечно, не бедствовали, у нас не было такого, что там хавать не было нічога, але мы жылі заўжды даволі стрымана. У нас не было такого, напрыклад, калі мы хацелі набыць сабе мікрахвалёўку, ці мы на яе адкладалі грошы, ці там нехта атрымліваў там заробак, ці грошы за тое, што ты выходзіш у вакацыі, і мы ішлі там, грубо кажучы, яе набываць. Вось, і там, напрыклад, там першы кампутер, які мне набылі, мне яго набылі ў крэдыт. Таму што немагчыма было набыць іншым вобразам, просто іншым шляхом. Вось, і у 8 годзе да крызіса я памятаю, што мы растлумачвалі людзям, што вось вы бачыце, што зараз там, у нас там тыпу як скрыпт быў для гэтага. Вось мы зараз ідзем такім тыпу вось такім шляхом, калі мы будзе уступім у Еўразвяз, у нас там тыпу мы можам гандляваць больш з Еўропы, у нас з'явіцца больш грошай і гэтак далей. Вось, і вось мы праз гэта спрабавалі ўплываць. Я вельмі добра... Шкада, што не атрымалася. Да, что сказаць. Я навучаўся ў польскай школе, я памятаю, што мы ўпершыню паехалі ў Беласток, я навучаўся ў 8, мне здаецца, ці ў 9 класе. І, для мяне, для школьніка з Магілёва, там, Польшча, ты разумееш, Еўропа, вось усё гэта. І мы прыехалі ў Беласток, і я рэальна пабачыў той же самы Магілёў. Вось, іншыя назвы крамаў, іншая мова, але па сутнасці той же самы Магілёў. Я вельмі добра, у Магілёве ёсць вуліца Ленінская, якая была вуліца Садовая, і гэта цалкам пешаходная вуліца, якая знаходзіцца прямо ў цэнтры горада, там стаяць будынкі 17 стагоддзя, яна такая, цалкам, як вось у Вільню выйсці ў цэнтр горада. Там была. Да, яно выглядае прыблізна так же сама. Яе яшчэ адрэстаўрыравалі ў 2006, мне здаецца. Яна, рэальна прышпільна стала выглядаць, і я памятаю, што мы прыехалі з Беластока, пайшлі з аднакласнікамі шпацараваць па гэтай Ленінскай, і я ўбачыў, прыблізна тое ж самае, што я ўбачыў у Беластоке. Я такі, зусім не кепска место, дзе я жыву. Гэта першая такая думка была, ведаеш, пра беларуская. А цябе нельга пытаць, дзе ты жыла раней, нічога такого не трэба, До да? 21 года можна. Дзе я жила до 21 года, конечно, можна. А далей ужо, я могу казаць, можа быць, в обласці. Не, мы просто гэта шапаць не будзем. Мне просто цікава, як ты...
мы ж заўжды бачым вось гэта, ведаеш, гістарычныя адсылкі да беларускасці, асабліва калі ты прыязджаеш у Вільню, ідзеш і бачыш там умоўную шыльду, там тут знаходзілася калісьці рэдакцыя нашай Нівы, тут жылі браты Луцэвічы, тут там музей прысвечаны Луцэвічам, тут сядзеў за кратамі Кастусь Каліноўскі, тут Івонка Сурвіла, божухна, як яе клічуць, Марыя Магдалена Радзівіл. Вось, там у нас ёсць некалькі бюстаў нават ёй праз тое, што яна прасоўвала вось усю гэтую тэму, і тут ёсць царква заснаваная ёй. І ты ідзеш, там, я не ведаю, касцёл, і ў ім пахаваны Леў Сапега. І ты такі ідзеш, такі вау. Якія ў цябе думкі былі, вось калі ты дома знаходзілася? Таму што дома ты на гэтыя рэчы зусім не звяртаеш сваёй увагі. Не, звяртаю таксама. Таму што у Беларусі, калі ты такі беларускі чалавек, таксама не шмат бывае беларускага. Вось, і я звяртаю на гэту увагу. І не толькі там на беларускую мову, а агулам на нейкія штукі, звязаныя з беларускім мастацтвам, традыцыйным, напрыклад. Я вельмі люблю некалькі беларускіх музеяў, там, дзе можна гэта паглядзець. Сама завяла гэтую тэму, давай топ беларускіх музеяў. Дзе трэба пабываць? У нас шмат людзей знаходзіцца, нас шмат людзей слухае ўнутры Беларусі. Музей маляванкі. Вельмі класнае месца. Таксама музей народнай архітэктуры і побыту. Там, калі пайсці... Я вельмі кепска арыентуюся, увогуле просто не магу распавесці, куды трэба пайсці, але можна прыйсці да вельмі класных куфараў размаляваных. Просто цудоўных. Ну, і я калі бачу такія рэчы з беларускім мастацтвам, я іх просто настолькі абажаю, што не магу нічога сказаць, я просто буду на іх глядзець. Вось, асабліва вось наіўнае мастацтва беларускае. Таму гэта, напэўна, мой топ-2 самыя асноўныя. У мяне тады нечаканы топ будзе, таму што на першым месцы будзе у Берасці ёсць музей цягнікоў. О, я ведаю яго. Вось, і я памятаю, што я туды прыехаў першы раз, мне было год 14, і там жа ў гэтыя цягнікі можна залазіць. Ну, типу, яны стаяць, яны просто, ну, типу, ржавая херовіна стаіць просто. Я памятаю, што ты заходзіш у яго, а там реально як у фільме жаху. Потому што там яшчэ пахне, я не ведаю, шпрыцы нейкія. У Барановічах таксама можна у адзін з цягнікоў залезці, а таксама там можна да адной штукі пакруціцца. І можна сесці і пакруціцца. Таксама цікавае месца. Вось, і другое, гэта Магілёўскі краяведчыцкі музей. Ой, я не была там. Слухай, там вельмі прыкольная рэч. Я не ведаю, ці існуе зараз гэтая выстава, але яна існавала вельмі шмат гадоў. У Магілёве быў мастак, які займаўся... Ён рабіў, макеты. Ён былы архітэктар, і ён рабіў макеты будынкаў, вёсак і гэтак далей, і гэтак далей. І ён зрабіў паўнавартасны макет там 1 к 18 ці колькі, вельмі дакладны макет Магілёўскага замчышча і былога Магілёўскага замку. Вось, у яго вельмі прышпільна зроблена, што ў яго ёсць цалкам карта Магілёва, там такі аграменны стол. Вось, і ён там адзначаў, дзе раней былі старыя масты, па якім ездзілі конніцы. У яго вельмі прышпільная рэч там у Магілёве. Магілёўцы мяне зараз поймуць, там на каля ракі Дубравенка за цягніковым пераездам там стаяць две калёны, якія калісьці трымалі мост, і там якіх толькі гісторый пра тое, што гэтыя закалёныя, адкуль яны з'явіліся, вось там тыпу і замак там быў, і немцы яго взорвалі, вось, і гэтак далей, і гэтак далей. Яшчэ ж у нас у кожным горадзе ёсць гэты расповед пра тое, што у нас ёсць озера, у якім затанушая царква знаходзіцца. У Магілёве вось ёсць святое возера, оно так і клічыцца. Вось. І гэта вельмі моцна адпечаталася у магілёўскіх музыкаў, таму што раней усе нефармальныя тусоўкі там праходзілі, там просто знаходзіцца аграменнае поле, і на гэтым поле раней ніколі не хадзіла ментоў, і ўсе нефармалы там бухалі. І ты куды не паглядзі, там у гурта Айова ёсць адсылка да гэтага, у ЛСП, у гурта Бруд, у таварыша Маузера, усе бухалі у гэты момант на гэтым поле. Канешне, гэта гістарычнае максімальна месца. Я хочу просто крыху вярнуцца да таго моманту, як ты знаходзілася ў Беларусі. Мне просто вельмі важна ў цябе спытаць вось пра саму псіхалогію выжывання, таму што вось мне калісьці дапамаглі выжыць з рэйвы. Як не паехаць кукухай, і просто я ў сваім жыцці не так даўно састукнуўся з панічнымі атакамі.
І я прям я сидзеў на антидепрэсантах, я набраў вельмі шмат вагі. Гледачы наших падкастаў, якія памятаюць нашу відэаверсію, вельмі добра памятаюць, што я важыў 107 кілаграм, зараз я важу 80. І просто цікава, як ты кукуху-то утрымала. Просто про тебе пишут СМИ, про тебе пишут, что ты нацистка і все такое. Ты ў гэты момент, да, ты ў гэты момент знаходзішся ў Беларусі, як просто не завар'яцець, калі ты перажываеш за тое, што цябе ёсць дзеці. І вось усё гэта, там же, я не ведаю, з імі трэба да доктара хадзіць, напрыклад. То бок ты павінна выходзіць на вуліцу, ты павінна хадзіць у краму, набываць сабе ежу. Ну, гэта былі квесты, тому што, калі мы хаваліся, гэта ўжо былі квесты. А да гэтага часу былі моманты, калі мяне на вуліцах пазнавалі, у кепскім сэнсе. Напрыклад, калісьці я шла, і нейкі мужик з сцяжком афіцыйным, то бок нейкі мясцовы дэпутат ці хто, я не ведаю, бо не жыла ў гэтым горадзе, просто шла па горадзе, сказал мне, што я сволач. Сур'ёзна? Так, я просто іду, і у меня сволач. Вось. Было такое нечакана. Ты ж здаровы мужик, просто ідзе па вуліцы і вырашыў прыцапіцца да незнаёмага чалавека. Але гэта не здаровы мужик, бо ён працуе ў гэтай сістэме, ён не можа быць псіхалагічна здаровым апрыёрі. Мне так падаецца. Але як выжываць, як не сварыцець, мне здаецца, што я крыху і з'ехала з-за таго, што ўжо зразумела, што крыху пачынаю вар'яцець. Мне таксама часам былі панічныя атакі, гэта так сабе адчуванне, але я не вельмі магла падсесці на антыдэпрэсанты. Я сидзела на антыдэпрэсантах крышачку ў 16 годзе. Тады я першыню сутыкнулася з такім вялікім хейтам СМІ у свой бок. А чаму? Што адбылося? Тады такі перыяд, які я не люблю ўзгадваць, бо я не ганаруся. Я не ганаруся, што я удзельнічала ў фальшывых выбарах у якасці кандыдаткі ў палатку. Таму што мне сорамна за гэта. Таму што я ведала, што выбараў няма, але просто былі свае мэты. Мне вельмі хацелася, гэта была такая законная магчымасць пастаяць на вуліцы пад нармальным сцягам, з беларускай мовай, просто камунікаваць з людзьмі, паказваць, што вось ёсць людзі, якія маладыя людзі, яны цікавяцца палітыкай, і, магчыма, там у нас можа быць некая будучыня ў Беларусі. Але на гэтым фоне мне было непрыемна, што я ведаю, што выбараў няма, а я кандыдатка, то бок быццам бы можна прагаласаваць. Але я звычайна казала людзям, што сваё стаўленне да выбараў. Просто мяне спачатку уламалі, можна так сказаць, удзельнічаць у гэтай кампаніі, і я працягнула. І вось тады гэта быў першы мой такі хейт, з якім я сутыкнулася з боку СМІ. Гэта было мясцовае СМІ, але якое чытаюць просто усе. І тады там напісалі, што я там нацыстка, фашыстка, упершыню то, што і зараз пішуць, фантазія не змянілася за колькі там 8 год. І вельмі моцна мяне гэта кранула, і я тады збіралася выходзіць замуж, і мы ехалі сукенку замаўляць, і ў мяне здарылася нервовы зрыў. Гэта было праз пару дзён пасля гэтага, навіны гэтай, і мы паехалі да псіхатэрапеўта, і, карацей, мне прапісалі антыдэпрэсанты. І вельмі цяжкавата было з іх пасля злазіць, і пасля гэтага я ўжо не хочу падсаджвацца, і плюс я зараз кармлю, працягваю карміць малаком. Ёсць такія, з якімі можна карміць, але просто я ўжо не хочу сама. То бок я ўжо даю рады неякі без гэтага. І то, што мы выехалі з Беларусі, мне дапамагло прыйсці да жыцця, таму што вось апошнія месяцы я разумела, што я перастала просто адчуваць любыя пачуцці. Я адчувала нейкія такія рэчы, там, адказнасць, напрыклад, перад дзецьмі, да, вось у цябе ёсць адказнасць, ёсць дзеці, ты павінна іх пакарміць, неяк абдымаць, то бок я рабіла механічна ўжо некалькі месяцаў усе гэтыя рэчы, і ўжо праходзіла тады псіхатэрапію, і разумела, наколькі гэта ўсё ненармальна просто становіцца. Таму што ты жывеш у Беларусі і хаваешся з дзецьмі, гэта такая трэшовая сітуацыя, і просто перастаеш адчуваць. Усё. Гэта просто арганізм, мозг спрабуе так выжыць. Гэта рэальна выжыванне. Я ўчора працаваў з сабакам і слухаў твоё інтэрв'ю, мне здаецца, Белсад здымалі пра вас, калі вы толькі з'ехалі, і у цябе ж такая ж самая херня, як і ў мяне. Я не ўмею плакаць. Так, я не ўмею плакаць.
і як увогуле я просто я не так давно пісаў у Twitter. Я хочу навучыцца. Я таксама я год хадзіў, я быў у тэрапіі, у мяне была тэрапеўтка, мы з ёй размаўлялі, і у мяне быў запыт пра тое, што я хачу навучыцца плакаць, таму што я хачу выпускаць гэтыя эмоцыі. Калі вы думаеце, што плакаць гэта неяк зашкварна, я не ведаю, просто стукніцеся башкой аб сцену, таму што гэта цалкам нармальна, кожны чалавек павінен плакаць, негатыўныя эмоцыі гэта частка нашага жыцця, і іх трэба перажываць і адпускаць далей. Мне дапамагае спяваць. Я не умею плакаць, але я вельмі сумую па сваёй гітары, я умею на іграць, і я магла просто ў дзень спець некалькі песен, калі яшчэ нешта адчувала. Вось, і мяне магло адпусціць. Напрыклад, мой лепшы сябра ездзіць просто ў лес праварацца. Ён таксама не умее плакаць. Вось, он просто ездзіць мэтанакіравана, вось у яго ў графіку ў календарыку стаіць: сёння я еду ў лес паараць. Ну, і ён ездзіць, карацей, там крычыць, і яго крыху адпускае. Ці таксама быў вось гэты момант, калі ты плакала ў апошні раз, а больше цябе не атрымалася? Блин, я нават не могу сказаць, калі я апошні раз плакала. Я вельмі добра памятаю, таму што я плакала апошні раз на пахаваннях, мне было 13 год. Я не змагла нават на пахаванні заплакаць. Я таксама пасля гэтага не смог. Был момант на пахаванні Алеся Пушкіна, калі Алесь не заплакала, да мяне падышоў мой вельмі добры знаёмы і сказаў, што я не павінна ісці далей, бо ў мяне дзеці, а там шмат ментоў на могілках. Я павінна тут застацца, лепш ісці. І мне было просто ад несправядлівасці гэтага моманту, што я не магу нават прыйсці на пахаванне да чалавека у сваёй краіне, которага забілі незаконна, і карацей, але я не заплакала. Я разумею. Мне ёсць такая ж гісторыя. Это быў самы пачатак 21-го года, адразу пасля Новага года, там у нас таксама здарылася, што памёр блізкі чалавек. І мы яго хавалі ў маленькім горадзе ў Магілёўскай вобласці, на малой родзіне. І да нас прыехалі менты на пахаванне, нас спасці. Таму што з намі было двое такіх даволі бачных палітычных актывістаў. Вось. І на той момант яны там не так даўно як выйшлі з турмы, там просто з сотняў, і яны прыехалі, не дай бажэ, глядзець, каб мы не развярнулі бел-чырвоны. Для іх чамусьці здавалася, што мы на пахаваннях развернем бел-чырвоны-белы сцяг і вось будзем неяк там, не ведаю, некую вось такую херню. То бок стаяць там нейкія бацькі, стаяць нейкія сваякі і так далей. Кароч, гэта мітынг правядзем, зробім рэвалюцыю, карацей, і там на пахаванні. Канешне, для мяне, тыпу, і каб ты разумела, кантынгент там быў, груба кажучы, там стабільна 60+. То бок, гэта, канешне, яны час ад часу жывуць у такім альтэрнатыўным сусвеце, што... Вельмі альтэрнатыўным. Да, і ім час ад часу здаецца, што мы вось тут толькі вось гэтым жывем, а асабістага жыцця ў нас няма ніякага, што мы там не займаемся там ні стасункамі, ні працай, ні чымсьці вось такім, што мы вось толькі, бляха, з бел-чырвона-белым сцягам носімся і толькі вось петыцыі пра беларускую мову штампуем. Вось, мне яшчэ вельмі добра спадабалася твоя думка пра... У нас ёсць такая тэма, што мы час ад часу просто распавядаем пра беларускія нейкія новыя ініцыятывы ці новыя беларускія бізнесы. Я просто хачу з табой гэта прагаварыць. Ці ты заўважыла, што за апошнія 3 гады даволі шмат з'явілася бізнеса, якія будуюцца і з беларускай думкай, і вось на грунце беларускай мовы, і з нацыянальнымі сімвалямі, і так далей, і так далей. Просто, мабыць, ты нешта такое набываеш, спажываеш, мабыць, ты пра нешта хочаш нам распавесці, таму што мы ніколі не супраць, таму што вось я апошняе, што гэта была Мара Крама, моя дзяўчына набыла мне цішотку там вельмі выдатную, я час ад часу з'яўляюся на падкасце ў кадры. Вось, таксама вельмі хачу прапіарыць неверагодныя людзі, якія просто клёвы дызайн вопраткі плюс клёвыя прынты. Ты іх набываеш і сваіх падтрымліваеш, пры гэтым вельмі модна апранаешся. Калі тут можна нешта піарыць, то я хачу прапіарыць менавіта бізнесы, якія знаходзяцца ў Беларусі. Не тое, каб тут вельмі моцная пляцоўка для піара, але, мабыць, камусьці будзе цікава. Таму што гэта важна, бо ў Беларусі менш магчымасцяў неяк зарабляць, рэчы цудоўныя просто.
Напрыклад, ёсць такі ў інстаграме аккаунт «Голубка на вішні». Дзяўчына робіць проста неймаверныя хусткі з тэхнікай ручной набойкі. Это просто чысты кайф. І таксама яна робіць упрыгожкі завушніцы драўляныя ў тэхніцы маляванкі. Якраз вось тое, што я вельмі люблю. Таксама, напрыклад, ёсць аккаунт «Камодда», Паліна Камадзей, якая робіць класныя гарлячкі з бісеру. І таксама ёсць аккаунт «Дарка вырві вока». Таксама робіць падобныя гарлячкі. Яны проста супер. Ну, вельмі класныя. Ну і вядома, мне падабаюцца розныя бізнесы, якія і таксама і выехалі. Напрыклад, саламяныя упрыгожкі, канвы. Ну, яны такія вядомыя. Там Караліна Палякова. Блін, у мяне такая траўма звязаная з гэтым, бо я набыла шалік, і яго ў мяне спёрлі. Вельмі дарагі шалік і прыгожы. Вось. Не, гэта, конечно. Так. Вельмі шмат бізнесу расцвіло, вось у іх такі нейкі росквіт адбыўся пасля таго, як яны з'ехалі, магчыма, таму што на іх перасталі ціснуць. Быў вось гэты ж момант был Сэмбольбай, Паша Белавуса. І ну гэта, мне здаецца, самая такая знакамітая крама была. Ну, ва ўсялякім разе ў Менску. Яшчэ была вельмі раней піздатая крама Вітаўт.бай. Так. Яны, мне здаецца, у Віцебску базаваліся, калі я дакладна. Мне здаецца, што ўсё, што было на іх сайце Вітаўт.бай, у мяне ўсё было дома. Таму, калі ка мне прыйшлі, знайшлі вельмі шмат піздатых рэчэй. Вось. І я зараз вельмі намагаюся адсочваць і чесна кажучы, я бы вельмі хацеў якую-небудзь ініцыятыву, якая бы акумуліравала просто вось усе гэтыя бізнесы. Ёсць баймапка, але яна тэхнічна там крыху не вельмі зручная, але ёй пры вялікім жаданні, вось у мяне вялікае жаданне, таму я ёй карыстаюся, але не магу сказаць, што мне зручна. Бо калі ты абіраеш нейкі горад, все адно бачыш бізнесы па ўсіх гарадах. Ну, то бок там крыху можна яшчэ тэхнічна яе падкруціць. Але класная ідэя. Але хацелася бы больш таксама онлайн-бізнесаў бачыць. Конечно. Бо не ўсё бачыш. Ты ж зараз якраз спрабуеш нешта такое, ну, в смысле, ты спрабуеш пабудаваць нейкую там онлайн-пляцоўку і з штучным інтэлектам, вось з усім гэтым. Ну, гэта, так, але гэта будзе зусім не пра бізнесы, як бы гэта будзе зусім іншая тэма. То пра асабістую бяспеку. Так. Я просто крышачку ведаю. Ты чалавек, які не сувязаны ніяк з айцішкай, таму што у нас ёсць, ужо атрымліваецца, ведаеш, савядоўца, які час ад часу раз на год да нас залетае, гэта Лёша Айці-барада. І чалавек вельмі моцна сувязаны са штучным інтэлектам і гэтак далей, просто як цябе гэта ва ўсё гэтае засасала? Слухай, ну просто пакуль я хавалася, я выбудавала сістэму бяспекі, мне здаецца, такую даволі такі добрую, бо мяне не знайшлі, я тут, як бы відавочна, што моя сістэма бяспекі добрая была. І таксама я ведаю, што ёсць людзі, якія не хаваюцца, але крышачку падстаўляюцца там, нехта там гісторыю тэлеграма не чысціць, нехта інстаграма, нехта браўзера, нехта да гэтага часу пакідае каменты. Там нехта, напрыклад, хаваецца там на палову моцы, там, напрыклад, не свеціцца там перад камерамі, але карыстаецца тэлефонам. І я вось хачу навучыць штучны інтэлект розным лайфхакам. Ну, і вучыць я хачу, каб вучыла не толькі я, а іншыя людзі, якія таксама хаваліся, і таксама спецыялісты па бяспецы, і асабістай бяспекі, і лічбавай. І моя мэта такая, каб людзі пасля маглі вучыцца ў штучнага інтэлекту, і гэта было бяспечна для іх. Гэтае навучанне, і гэта было вельмі зручнае навучанне, таму што пакуль я была ў Беларусі, я зразумела, што ўсе гэтыя гайды, якія шмат хто робіць, яны класныя, так, але калі ты не шарыш, вось як я, меня, напрыклад, вадзілі за ручку. Вось, у меня ёсць сябра, які спец па лічбавай бяспецы, мы шыфравалі мой кампутер, рабілі там выпадковы MAC-адрес на тэлефоне, гэтак далей, просто за ручку мяне вадзілі, і вось я хачу, каб штучны інтэлект мог таксама павадзіць за ручку людзей рознага ўзроўню, таму што розным людзям трэба розныя рэчы. І вось ёсць такая ў мяне задумка, вельмі хацела бы зрабіць яе. Таму, калі раптам вы слухаце гэты падкаст і можаце мне дапамагчы ў рэалізацыі гэтай ідэі хоць чым-небудзь, вы можаце мне напісаць. Слухай, магчыма, знойдуцца. У нас ёсць людзі такія, якія могуць у гэтым плане дапамогчы. Вось, спадзяюся, я не ведаю, наколькі яны занятыя.
Просто было бы, ведаеш што, я просто табе як ідэю закіну, калі да вас там, напрыклад, ёсць гэтая пляцоўка і прыходзіць новы карыстач нейкі, які хоча там спажываць той контент, які вы яму выдаеце, было б прышпільна, ведаеш, зрабіць нешта накшталт апытанкі наконт таго, што ён ужо разумее з гэтага, і каб адразу разумець узровень і разумець, якія парады яму падкідваць, таму што там... А я хочу, каб штучны... Да, вось я хочу вось все гэта туды неяк усунуць, каб штучны інтэлект сам разумеў, што чалавеку падкідваць. То бок зрабіць некую такую сістэму. І я ўжо пісала IT-барадзе таксама пра гэта, там пачаўся дыялог, вось я павінна зараз больш падрабязна патлумачыць ідэю. І таксама мне ў інстаграме напісаў чалавек, які прапанаваў распрацаваць тэставага кліента, ну і карацей паспрабаваць нешта зрабіць. Ну, то бок справа пачалася, але так вельмі яшчэ марудненька. Гэта ведаеш, куды можна закінуць, калі так паглядзець? Ёсць жа пляцоўка «Новая Беларусь», якую Паша Лібер зрабіў. Але я не хочу, каб... Ну, гэта будзе небяспечна для людзей. Я хочу, каб гэта было цалкам бяспечна, то бок гэта можа быць нейкі сайт, который можна пачысціць пасля гісторыі. Я пра тое, што у іх жа зараз ёсць гэтая тэма з ініцыятывамі, якая, ну, вось там, напрыклад, бібліятэку адкрылі зараз. Я ведаю, таму што там адна дзяўчына зрабіла пра маю кнігу пераклад на літоўскую мову. Да, мы з табой зараз да гэтага прыйдзем, але ці што ты можаш таксама там создаць вось гэтую штуку і паспрабаваць, таму што там... там можна создаць як праект і знайсці сродкі, так? Так. Але я не хочу выйграць, напрыклад, у сваёй кнігі. Ты ўпэўнены, што ў цябе атрымаецца? Я не ведаю, але раптам... Нет, ці што, сістэма працуе так, просто растлумачу. Кожны год, калі вы знаходзіцеся ў Польшчы ці ў Літве, вы павінны ў траўні падаваць для гэтых для слухачэй растлумачваю. Вы павінны падаваць свае падаткі. І 1,2% з тых падаткаў, што вы ўплацілі за год, іх у любым выпадку у вас забяруць, то бок вы не можете вярнуць гэтыя грошы, але 1% ці 2%, дакладна не памятаю, вы можете пералічыць у якой-небудзь фонд, і вы можете напісаць фонд, які працуе з беларускімі праектамі, і гэтыя грошы дакладна пайдуць для беларусаў. Вось так у Вільню ў тым годзе адкрылі офлайн чытальню, дзе можна прыйсці, можна заказаць кнігі онлайн, паглядзець што знаходзіцца ў наяўнасці, прыйсці, гэта знаходзіцца на Вільняус 20 на другім паверсе, і там можна, я просто там недавно быў і такі, вау, у вас рэальна сапраўдная бібліятэка, ну то бок там шафы з кнігамі, і там рэальна усяго шмат, і гэта вельмі клёва. І прычым там же не толькі ведаеш вось гэта старое там умоўна там, ну там Васіль Быкаў, там вельмі рэальна сучасная літаратура ёсць. Быкаў таксама класны, але там супер ёсць кнігі, і яны там ёсць не толькі беларускія кнігі, там ёсць пераклады, і я вось хачу ўзяць, там ёсць пераклады, вось ёсць там топ літоўскіх кніг, таксама які там у Беларусі паўсюль ёсць такія топы, і яны пераклалі, ну вось людзі пераклалі некалькі. Я хачу пачытаць, паспрабаваць літоўскія кнігі, таксама мне цікава. Як ты ўвогуле ставішся да таго, што мова 404 могуць лакалізаваць зараз на літоўскую? І там же мова 404 ўжо перакладалі, як разумею, таму што мне здаецца, перакладалі, але яшчэ не выйшла. Да, я просто памятаю, што на расійская яна павінна выйсці. Вось хутка яна ўжо перакладзена і вычытана, і макет пачнецца рабіць дзесьці праз дзён 5. А вы назву лакалізоўваеце пры гэтым? Ну то бок яна застаецца мова 404. Назва будзе крыху іншая. Крыху іншая? А заспалерыць нельга ніяк? Складана. Ну, можна. Ну, хутчэй за ўсё, я проста яшчэ думаю, ёсць варыянты. Хутчэй за ўсё, гэта будзе 404 двухкроп'я, там мова не знойдзена, язык не найдзен, ну, карацей, неяк так. І на кожнай мове такая... Як дакладна і на сайце гэта пішацца. Так. Окей. Потому что... я до гэтага варианту схиляюся. Просто ты не крутишься, ну, не вертишься в айтишке, але 4 красавіка, гэта 404. Это мой дзень народзінаў. Серьезно? Так. Гэта таксама... Мне здаецца, што гэта дзень веб-распрацоўшчыка, калі я не памыляюся. Так. Я просто, калі побачыў 21 годзе... Дзень онлайна, там, не как это называется. Да. У 21 годзе, мне здаецца, в 21 выйшла мова 404. І вось я яе пабачыў, калі... І яна ж адразу, гэта быў інтэрнэт-рэлізка, які быў там, як я разумею, можа я нешта просто не заўважыў. Яна ж адразу была бясплатнай.
Не, адразу не выйшла на паперы. Окей. Я не хацела пушыць PDF-ку. Ну, карацей, не хацела даваць электронны варыянт, бо не была, ну, як бы я была ўпэўненая, што рэпрэсіі будуць пагаршацца, а там былі прозвішчы людзей. У гэтым выданні, якое цяпер ёсць у онлайне, там няма прозвішчаў. Ну, акрамя майго, бо мне як бы без розніцы. Окей, таму што мне здаецца, я даведаўся з этера Еўрарады, ты прыходзіла. Ну, 21 год, мне здаецца, тады ўсе глядзелі Еўрарады. Вось, і я з вялікім задавальненнем пачаў чытаць. Неяк так атрымаў, здаецца, ці ты прыйшла з нагоды таго, што вы выклалі гэтую PDF-ку бясплатна ў сеціва? Ці там проста падымалася пытанне пра тое, што яна з'явілася ў сеціве? Але я памятаю, што... Не, яна не з'яўлялася, з'явілася пару водгукаў, а яшчэ з'яўлялася некалькі вытрымак з гісторыяў. Вось Радыё Свабода, напрыклад, рабіла некалькі вытрымак, публікавалі. Я просто цябе падвожу да думкі таго, што ці не спіраць вы твою кнігу? Такое магчыма? Да, думаю, што не. Не? Окей. Слухай, у мяне ўвогуле такое стаўленне... Мы записываем уже, да? Да. У мяне ўвогуле такое стаўленне да сваёй кнігі. Я яе выдавала не для таго, каб зарабіць грошай. Мне такое адчуванне... Я забыла напрыклад навушнікі, вось чаму так. Окей. О, музычка з'явілася ў вушах, стала прыемней. Карацей, гэтую кнігу я выдала не для таго, каб зарабіць грошай, я выдала яе, каб людзі даведаліся пра праблему. Таму, калі ласка, можна і выкладаць там куды заўгодна, яна ёсць у вольным доступе. Хочаш на беларускую лацінку яе зробім? Хачу. Мы з табой можам... Так, мы з табой гэта абмяркуем. Ёсць магчымасці тэхнічныя, як гэта можна зрабіць, прычым зрабіць даволі хутка, прычым пры гэтым захаваць у электронным рэлізе цалкам вёрстку ўсю. Так, а пераносы? Што пераносы? Таксама. А як мы гэта вычытаем? Будзем гэта вычытваць, да? Да. У нас ёсць чалавек, які... Вау, давай. У нас наладжана гэта ўсё. Добра. Выдатна. Слухай, падабаецца, калі такое нараджаецца. Таму што ідэя з тым, што нешта можна пачытаць нармальна, сучасна на беларускай лацінцы, а не там... Хаця я хацеў прывесці ў прыклад, там, напрыклад, жалейку Янкі Купала, але жалейка Янкі Купала існуе на лацінцы толькі таму, што мы яе пераклалі на лацінку, таму што жалейка — гэта адзін з тых твораў Янкі Купала, які не выходзіў на лацінцы. Ён выйшаў толькі ў кірылічным варыянце. Вось. Ты 100% распавядала гэтую гісторыю, але ты просто пры ўсёй сваёй прышпільнасці і ахуеннасці ты даволі не публічны чалавек. Ну, зразумела, чаму апошнія гады. Як з'явілася гэтая думка напісаць мову 404? У радзільні. Да. Я нарадзіла не толькі цёцёнка, але і кніжку. Ну, таму што у мяне яшчэ была думка напісаць кніжку пра дрэды. Таму што мне задавалі пытанні прыкладна 50 на 50, дзіўныя, пра беларускую мову і пра дрэды. Як я іх мыю, ці не настаўніца беларускай мовы, ці не хачу іх абрэзаць, ці заўжды я размаўляю па-беларуску. Ці ёсць вшы? Не, пра вшы, дарэчы, не запытвалі, але казалі, так, ну вот ты же зараз наражаеш дзіцёнка, можа быць, абрэж, ты же будзеш мама. А як дзіця будзе з беларускай мовай? Ну, карацей, я просто хацела кніжку пра беларускую мову. І дрэды. Я хацела кніжку пра беларускую мову якую-небудзь зрабіць. Да гэтага у мяне выходзіла, я была суаўтарка, але гэта быў дапаможнік там з заканадаўствам, з варотамі, ну, гэта не зусім кніжка. І вось я тады зразумела, як мусіць выглядаць гэта кніжка, таму што са мной здарылася такая гісторыя, і я зразумела, што вось такімі гісторыямі можна паказаць усю гэтую недарэчную сітуацыю, якая адбываецца з беларускай мовай. А як ты шукала ўсіх гэтых людзей? Ты просто сядзела ў сеціве, там, не ведаю, шукала просто па сацыяльным сеткам нейкія выпадкі? Посцік напісала пост. Дакладней, два поста. Адразу напісала пост, ці сутыкаліся... Адразу напісала пост, што я шукаю людзей, якія сутыкаліся з моўнай дыскрымінацыяй. Мне напісала некалькі чалавек, можа быць, каля 20 чалавек у прыват. І пасля я зразумела, што, ну, я напісала сама яшчэ людзям, і людзі, якія відавочна сутыкаліся з моўнай дыскрымінацыяй, казалі, не, мы не сутыкаліся, гэта проста там, ну, часам там мы не можам нешта па-беларуску атрымаць, але гэта ж не дыскрымінацыя, гэта так. Ну, і я тады напісала яшчэ адзін, патлумачыла, што такое моўная дыскрымінацыя, і тады ўжо назбірала яшчэ шмат гісторый. У
кніжкі больш за 100 гісторыяў, а твой коцік зараз парве мне куртачку. Да, тому это не трэба я на руки браць просто. Так ён сам прыйшоў. Да, але такі мягенькі. Да. І так сумую па сваёй кісенькі. Яна такая, гэта да не котка, гэта воблачка маленькая. Хмарачка. Хмарачка. Так. Просто тут окей, зразумела, таму што я не ведаю, можаце ці што, просто гэта гісторыя вельмі добра гугліцца, як у цябе прямо ў час роду у цябе спыталі, ці вы і зараз будзеце размаўляць па-беларуску, так яно было? Ну, прыкладна так. Вось, таму трэба, канешне, адзначыць, што, ну, тыпу, так, людзі могуць размаўляць на розных мовах, і гэта цалкам нармальна. Вось. Ты пісала дагэтуль, ці гэта ввогуле твая першая кніга, і ты такая, напішу кнігу? Ну, да гэтага часу выйшла некалькі кніжак, але яны былі такімі, ну, дапаможнікі. Можна назваць гэта дапаможнікамі. Але я цалкам прыдумвала сама іх структуру і цалкам арганізоўвала выданне гэтых кніг, і то бок я ўжо разумела, як выдаецца кніга, як робіцца кніга, розныя тэхнічныя моманты, але кнігі не пісала. Я часам пісала нейкія тэксты, там для аднаго СМІ я часам пісала калонку, такую маленькую у суаўтарстве таксама. У мяне не было сваіх вялікіх тэкстаў. Але гэта кніжка, яна з большасці гісторыі, але там ёсць і аўтарскія часткі пасля кожнай гісторыі. Таму я не магу сказаць, што я там суперпісьменніца, можа быць. Ну, таму я пішу аўтарка. Вось, бо яшчэ не пачуваюся, што я магу нешта такое прям вялікае напісаць. Але, магчыма, хацелася б. А думкі ў бок мастацкай літаратуры, вось такога? Ну, у мяне часам ёсць думкі ў бок дзіцячай літаратуры, таму што дзеці, ну, я думаю, што тады вось так, бо ён маўчыць, калі я гэта раблю, а вось Стэфік просіць казкі. Я на памяць ведаю, ну, не ведаю, хутчэй, казак. У мяне неяк заўжды, вось, мы размаўлялі пра тое, што ў кагосьці думкі тэкстам, а ў кагосьці выявамі. Вось у мяне выявамі, і я калі чытаю сама кнігі, у тым ліку і дзіцячыя, вось я проста чытаю, я проста акунаюся ў гэты вайб кнігі, і мне проста класна, я проста адпачываю. Ну, калі гэта не вельмі там навуковая кніга, там сур'ёзная ці медыцынская, і я не магу нармальна пераказваць сюжэты, таму мне прыходзіцца выдумваць. І часам я вось думаю, што дзіцячыя кнігі. Чаму б не, бо я ўсё адно іх ужо пішу, ну як пішу, прагаворваю. Я табе магу параіць, мы 1,5 гады таму запускалі такую, на нас просто атрымалася знайсці грошай, і мы запускалі дзіцячыя казкі на беларускай мове у аўдыёфармаце, якія... О, гэта класна. Да, яны кароткія, яны там ад 8 до 15 хвілін яны ўсе, і іх там 20-25 штук было. Яны даволі добра зайшлі, але, ну, на жаль, больш фінансавання у нас не атрымалася знайсці, таму што ну, гэта не такая незвычайная рэч. Увогуле, ты мяне зараз зразумееш, таму што зараз, калі ты нешта ствараеш не палітычнае, калі ты там не пішаш там пра беларускі высаты дыктатар хутка памрэ, уся гэта ведаеш як на ўсім вядомых сайтах і YouTube-каналах. Вось, ты не зусім цікавы донарам, інвестарам. Ну і грамадству таксама. Конечно. Таму што ў бок там маёй дзейнасці я больш сутыкалася, ну я таксама і удзячная за падтрымку людзям, і ў тым ліку грашовую, калі я была ў Беларусі, нам данацілі і цяпер працягваю данаціць там на той жа Patreon. Вось, але больш я сутыкаюся з неразуменнем, навошта ўсё гэта раблю. Ну. Таму што я не хожу са сцягам і... Не буду лаяцца, адказвая на твоё пытанне гэтым людзям, таму што... Да. Які самы нечаканы водгук ты атрымала на Мова 404? Таму што я чытаў каментары пад некаторымі тваімі пастамі, там і пра інтэрнэт-рэліз, і пра выйсце аўдыёкнігі, якую рабіла адначасова шмат людзей. Гэта, калі я не памыляюся, гэта праект кніжны воз і аўдыёбукс. Аўдыёбукс-бай, да. Вельмі класна атрымалася, мне спадабалася. І слухай, я яе... Для мяне, насамрэч, твая кніга гэта больш зараз, у дадзены момант, гэта больш
больш вось гэта аўдыокніга нібыта чым тое што існуе ў тэкставым фармаце, таму што яно настолькі вайбовае атрымалася. Яны неяк так падышлі і вельмі клёвы гук і розныя людзі па-рознаму запісаны гук, розны вайб па-рознаму чытаюць і гэта проста ўвогуле афігенная ідэя, гэта сапраўды народная кніга, таму што людзі распавялі свае гісторыі, а іншыя людзі агучылі гэтай гісторыі. Да, і гэта класная ідэя. Сапраўдны кайф, канешне. Самы нечаканы водгук. Я не ведаю, я заўжды чакаю кепскага, таму я не магу сказаць, што гэта было нечакана, але хейт, канешне, дафіга хейту было, і я думаю, што будзе зараз яшчэ больш, таму што кніжка выйдзе на рускай мове. Да, ты што? Але гэта добра. Гэта добра, таму што так пра яе даведаюцца, і магчыма некаторыя людзі адкрыюць для сябе гэтую праблему, проста расплюшчаць вочы, што ёсць такая моўная дыскрымінацыя, і будуць думаць у той бок, што чаму мы ўвогуле тут усе па-расейску размаўляем. Можа быць, гэта не наш выбар, можа гэта гвалтоўная палітыка неяк паўплывала, і мне бы хацелася, каб людзі думалі над такімі пытаннямі. Я, канешне, яшчэ раз магу згадаць гісторыю пра літаратурны гурток і Сеню Абсента, які у нас на падкасце просто, так, выпадкова сказануў праз тое, што яго вельмі цкуюць за тое, што ён не беларускамоўны. Вось, это... Канешне, хейт вельмі... Як увогуле спраўляешся з хейтам? Як пераадолеваеш вось гэты ўзровень негатыўных эмоцый? У мяне быў моцны такі момант у 16-м годзе з антыдэпрэсантамі, і ведаеш, мне пасля гэтага стала абсалютна паралельна. То бок я перастала прымаць антыдэпрэсанты, а эмоцыі на хейт не вярнуліся. Проста я стала ўпрымаць гэта як частку свайго жыцця. Я проста зразумела, што калі я нешта раблю і нешта пра гэта расказваю, у мяне ёсць нейкі месендж, які я спрабую данесці людзям. У любым выпадку будуць людзі, якія не згодныя з гэтым праз сваю пазіцыю або праз недахоп нейкіх ведаў, ці спецыяльна будуць не згодныя з гэтым, таму што яны хейтары, якія нанятыя нейкімі людзьмі. То бок я проста зразумела, што гэта цяпер частка жыцця і паралельна. Часам гэта бывае смешна, некаторыя абароты. Насычка, фашыстка, гэта такое ўжо мейнстрімнае. Я, напрыклад, шчыра пасмяялася женщины з дрэдамі, са свіньі. Карацей... Адной даволі, як па мне, вельмі мала вядомай гродненскай блогеркі. Так. Вось, карацей, без розніцы, абсалютна. Да, цікава. Грашовае пытанне просто хочу падняць. Ты, як я разумею, ты ж выдавала першапачатковую кнігу за свае грошы, за асабістыя, а потым з'явіліся нейкія данацеры. Я зрабіла, гэта была апошняя беларуская краўдфандынгавая кампанія. Моя это кніга. Улей быў? Не, тады Улей ўжо не было. Гэта была ТЛК. І гэта была апошняя кампанія на ТЛЦ. І, вось, мы сабралі грошы і надрукавалі. Не магу сказаць, дзе надрукавалі. Там у кніжкі напісана, што здаецца, што гэта Мінск, а ІСБН увогуле расійскі. Вось. Надрукавалі ў Беларусі. І гэта для мяне было важна зрабіць у Беларусі. Гэта больш такая тэма, як, я не ведаю, як вокладка, зроблена ў Беларусі. Не ў Вільні, не ў Варшаве, а вось дакладна ў Беларусі, што у нас так само можна. Гэта ўжо быў час, калі шмат хто стаў палітыкам у 20-м годзе, адразу з'ехалі, хаця да іх яшчэ не прыйшлі, і сталі казаць у інтэрв'ю, што ў Беларусі ўжо нельга нічога рабіць. Таму мы з'ехалі, і мне было вельмі так гэта триггерила, непрыемна было гэта чытаць, таму што ў гэты час у Беларусі мы дафіга чаго рабілі. Там беларуская мова шмат дзе з'яўлялася і гэтак далей. І вось я надрукавала гэту кнігу ў Беларусі і думаю, вось. Я просто можна. Не толькі пра твае звароты, просто магчыма, хто не ведае, вось дзякуючы вам, я просто не ведаю, колькі дакладна людзей удзельнічала ў той ініцыятыве. Дзякуючы вам жа усе квіткі ў беларускім грамадскім транспарце, яны ж лакалізаваны на беларускую мову. Так, а ведаеш, як з'явілася ідэя? Праз тое, што у нас вельмі херовая медыцына, і мне прыйшлося ў чарзе стаяць 1,5 гадзіны цяжарнай. Мне трэба было пра нешта прыкольнае думаць і нешта генераваць нейкія ідэі, таму што я потом просто звар'яцела, а я забыла ўзяць з сабой кніжку ці нешта яшчэ такое. Я просто забыла, што еду ў дзяржаўную установу. І просто са свайго утульнага света, дзе ў мяне быў свой дом,
там, дзе я магла тусавацца там з сябрамі, на сваім падворку, рабіць нейкія паці, рэйвы і так далей, граць на гітары. Паехала ў дзяржаўную установу, таму што трэба было там крывю здаць, што, ну, карацей, цяжарная была. Вось так з'явілася ідэя. А, і машына зламалася, я там ехала на аўтобусе. Квіток пабачыла. Просто, ну, вы ж, я не ведаю, гэта ва ўсіх гарадах было зроблена? Так. Потому что і на чыгунцы таксама, але там не ўсе тыпы квіткоў, але зараз ужо можна ўсе, дарэчы. Гэта сапраўдна. У мяне сярод знаёмых ёсць чалавек, які раней у Магілёве ва ўсіх абласных цэнтрах Беларусі можна было атрымаць кіраўніцкае пасведчанне на беларускай мове. Вось, а ў Магілёве нельга. Таму што асобная краіна са сваімі законамі. Таму што яны там казалі нешта накшталт таго, што у нас няма тэхнічнай магчымасці ці нешта вось такого, бла-бла-бла, бла-бла-бла, і ў выніку ён іх пераадолеў, і зараз магілёўскія даі яны выдаюць, але яны іх выдаюць, калі ты, ну, тыпу, ты прям павінен іх вельмі моцна папрасіць. Типу, там вось там прям зварот ім трэба напісаць, я ведаеш, типу, заяўленне, што я такі-то, такі-то, прашу мне выдаць кіраўніцкае пасведчанне на беларускай мове, што вось яно так працуе. Так, звычайна, яно, ты просто, калі ўжо здаў экзамен, ты ідзеш фатаграфавацца, ты просто кажаш, што табе трэба кіраўніцкае пасведчанне на беларускай мове, а яны просто, звычайна, так, напрыклад, у Менску працуюць. Так, але ўсё адно гэта сітуацыя, нават такая сітуацыя, яна ненармальная. Цалкам ненармальная. Просто паколькі вось як бы я гэта ідэальна бачыў, там добра, две афіцыйных мовы і ўсё такое, але ўсё ж таки гэта Беларусь, і хацелось, чтоб там ты прасіў на расійскай мове табе выдаць. Ну так. Мяне зноў абзавуць фашыстам за гэта. І нацыстам. Да. У меня быў момант, у меня, ведаеш, час ад часу я хачу паспрабаваць весці TikTok. І я там нешта закидываў, у мяне там была такая думка наконт беларускай лацінкі, ну я пасмеў агучыць мысль пра тое, што я бы хацеў, каб беларускі альфабет усё ж таки лацінскі вывучаўся ў школах і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, і на мяне вельмі моцна накінуліся за гэта, прям вельмі, прычым накінуліся беларускамоўныя. Вось. На мяне за кнігу таксама накідваліся беларускамоўныя людзі. Чаму? Дарэчы, вось ты запытала, я вось зараз узгадала, што для мяне было нечаканым. Для мяне былі нечаканымі парады. Даволі шмат людзей мне сказалі, што яшчэ ж і добрыя рэчы здараюцца за беларускай мовай. Чаму ты не напісала кнігу пра добрае? Ну, вось такое, што давайце далей заплюшчым вочы на праблемы і будзем казаць пра добрае. Ну, яшчэ ж не ўсіх, типа, там пабілі за беларускую мову, давайце пачакаем, пакуль усіх паб'юць за беларускую. Ну, карацей, вось гэта было нечаканым. Я ж думаю, што яны хутка, я не ведаю, беларускую мову зробяць-то не абавязковую. Мы ж усе ідзем да гэтага. Мы, насамрэч, ужо даўно да гэтага ідзем, але да гэтага яшчэ не даходзім. Ну, то бок, мне падаецца, што калі мы будзем тут уже размаўляць пра палітыку, што фармальную незалежнасць Беларусі будуць захоўваць. А фармальная незалежнасць гэта ў том ліку і беларуская мова. Гэта месца ў ААН, толькі таму, што павінна быць нейкае месца ў ААН незалежнай краіны, якая топіць за Расію. Ну так, ну яшчэ ёсць іншыя, я думаю, палітычныя нагоды, але ну просто не хочацца тут вялікую размову пра палітыку, але я думаю, што беларуская мова застанецца і фармальна дзяржаўная і гэтак далей, але просто на практыцы яна ўжо даўно не дзяржаўная. Так. Ну, просто на практыцы я табе магу просто свой асабісты досвед сказаць, што мне трэба было у Менску, я пераехаў на іншы раён, я раней жыў там зусім кароткі час я жыў на Уруччы, і я тады захварэў, і я пайшоў у местную паліклініку, і я там тыпу прыпісаўся да яе. Потым я пераехаў на Партізу каля універмага Беларусь, і я прапісаўся ў іншую паліклініку. Вось, і я не ведаю чаму, я на той момант, гэта 2017 год, я не беларускамоўны на той момант. Вось, але мяне нешта ўжаліла, і я спытаў, а ці ёсць у іх бланкі на беларускай мове? Вось, і я тады прынцыпова запоўніў на вось усё гэта на беларускай мове, а яны такі тыпу, а што па-расейску нельга было? Вось, тыпу, я не разумею, і она мне кажа, мне ж трэба гэта ў кампутер перапісаць. Як вы хаціце, каб я гэта ў кампутер перапісала тут і іншае? Я кажу, гэта моя праблема ці ваша? Вось. Кампутер перапісаць, гэта вечны боль там на пошце, напрыклад.
Да. У мяне зараз адзін са знаёмых займаецца тым, што піша просто звароту ў банк на тое, каб яны ў банкаматы дадавалі беларускую мову, таму што там у беларускага альфа-банка да сіх няма беларускай мовы. Так. І ты нічога з гэтым не зробіш. Не ва ўсіх банкаматах Беларусьбанка ёсць беларуская мова. І у іх жа тэма, я не ведаю, мабыць, нехта гэта заўважаў, нават калі ты абіраеш беларускую мову, калі табе ты, напрыклад, береш паперку вось гэтую, якая выплёва банкамат, яна па-расейску будзе напісана. То бок ён не... А на пошце яны ўжо сталі па-беларуску. Ну, вось. Паперкі. Да, вы на гэта неяк уплываеце. Мы пісалі так само. А ці працуе вось там у глобальным сэнсе, калі казаць, там вось на мясцовыя ўлады, там мы не кажам пра умоўны Мінск, мы кажам больш, мне здаецца, пра якіясьці мястэчкі там, тыпу на кшталт Лоева. Яно на іх працуе? Ну, вось ты пішаш зварот. Гэта працуе на ўсё, і на Мінск, і цалкам на ўзровень краіны нават. Большасць нашых такіх глобальных зменаў, якія мы зрабілі, мы пісалі начасова і у Кропкава, нейкія мястэчкі, там нейкія, напрыклад, там канкрэтныя шыльды, і адначасова пісалі там у міністэрства, Савет міністраў, Палата прадстаўнікоў, іх і так далей. Якби калі ты ў правовой краіне, ты звычайна пішаш на мясцовы ўзровень, пасля там абскаржваеш вышэй, але мы заўжды ведалі і да 2020 года, і раней, што мы не ў правовой краіне, і у нас заўжды быў свой рэцэпт, які адрозніваўся ад рэцэпта звычайных там юрыстаў. Мы адразу бамбілі паўсюль. То бок у нас ёсць ідэя, каб, напрыклад, беларуская мова з'явілася ў дамове з ЖКГ. Ну, напрыклад, да? Яна з'явілася. Мы адразу пішам не толькі ў ЖКГ, мы пішам яшчэ ў мясцовыя там, напрыклад, выканкам, то бок раённая ўлада. І таксама мы пачынаем пісаць міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі, там яшчэ розныя установы. Адразу на ўсе ўзроўні. Так. І гэта спрацоўвала, мы нават змянілі падзаконны акт, і цяпер яны павінны дамову па-беларуску рабіць. Ну, то бок, калі ты кажаш, што ў цябе ёсць такое жаданне, у іх ёсць гэты бланк. Кайф. Гэта сапраўдны кайф. Яшчэ бы, ведаеш, гэта ўвогуле звычайных людзей не датычыцца. У мяне проста сярод знаёмых ёсць чалавек, які калекцыянуе маркі. Вось, я не памятаю, як гэта правільна называецца. Таксама не памятаю, але у меня таксама ёсць такі знаёмы чалавек. Вось, і мы з ім размаўлялі калісьці, мы стэлефаноўваліся з ім у Зуме, таму што была ідэя, хацеў яго проста на адзін праект падсунуць, каб ён вельмі цікава пра гэта распавядае. Чалавек, ну вось прям, ён тыпу, вось на гэтай марке, вось такі-то чалавек, ён зрабіў тое, ну тыпу ён разумее ўсю гэтую гістарычную падаплёку. І ён распавядаў, што беларускамоўных марак іх тыпу вельмі не шмат, што яны ёсць, яны існуюць. Просто мы для зваротаў карысталі толькі беларускамоўныя маркі, таму я ведаю іх. Да, і яны тыпу займаюць там, як мне растлумачылі, там тыпу каля 35% ад усяго агульнага, што ёсць. Вось, і ну ведаеш, для Беларусі гэта вялікі адсотак. Калі б ва ўсіх іншых сферах беларуская мова была б хаця б на 35%, мы па іншай краіне жылі цяпер. Ну, слухай, ну існуе же вось там тыпу перапіс насельніцтва, якога там на 11-га года ці якога, вось там адзін з апошніх, дзе беларускую мову роднай мовай для камунікацыі дома пазначылі 27 ці 28%, я уже дакладна не памятаю. То бок там некая гэтая лічба, яна, ну слухай, наш беларуская мова, яна ж не такая, як піша Караткевіч ці Купала. Это літаратурная мова, яно так не працуе. У звычайным жыцці ты, канешне, у цябе вельмі шмат заімстваванняў розных і так далее, і так далее. І мне, калі пачынаецца там прылетаць нейкая херня за трасянку, я такі, а вы заўжды вось як у кнігах Караткевіча. Мне недавно прилетело за слово «ивент». Ивент? Хотя я цудоўна ведаю слова і імпрэза, і вечарына, і гэтак далей. О, яшчэ прилетела за рэйв. Таксама. А што гэта? Ці што вось рэйв? Трэба было пісаць рэйв. Окей. А лепш трэба было пісаць, напэўна, танцы. Не, але, ну, мне просто не падабаецца гучыць рэйв. Я напісала рэ і у з у кароткім.
таксама мае месца быць, я не ведаю. Ну, так. Это тое ж самае пры выкарыстоўванні, існуе суполка беларускай лацінкі, она невялічкая, там 400 чалавек, і как бы час ад часу у ёй нешта адбываецца, і была такая тэма, што Telegram лакалізавалі, інтэрфейс Telegram, ён лакалізаваны на некалькі версій беларускай лацінкі. То бок існуе афіцыйная беларуская лацінка, то бок дзе L не закрэслена з націскам зверху. Вось, існуе версія, дзе літара В памяняная на W, і гэта просто рэальна камень раздора, каб ты разумела. Там такія срачы адбываюцца. Існуюць людзі, якія катэгарычна супраць вось гэтай закрэсленай L, твёрдай, ну, L. Вось, таму што гэта нібыта польская L. Вось, хаця яна па-іншаму чытаецца і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, існуе версія, дзе беларускай лацінкі, яна неафіцыйная, яна не вельмі распаўсюджаная. Там няма у кароткай, але ёсць W, толькі з рысачкай зверху, як у кароткай. Бачыла такое. Вось, і кароче, гэта, ну, тыпу, ведаеш, як змеі з жабамі. Просто, я такі, ну, карыстайцеся чым хаціце. Тое ж самае, як сваркі за Тарашкевіцу і Наркамаўку. Для мяне гэта тое ж самае. Я калі хачу, мне похер, я магу мягкія знакі везде вставляць. Я, дарэчы, вось гэтую версію кнігі зрабіла класічным правапісам. Оу, кайф. Так, вельмі хацела, таму што то, што зрабілі з правапісам, гэта таксама дыскрымінацыя была узаконеная. Ну там гэта ўжо не дыскрымінацыя, гэта ведаеш паўнавартаснае преступленне, як па мне. Ну так. Таму што ну там жа паўнавартасная палітыка русіфікацыі, паўнавартасная палітыка выкрэслівання. Былі загады, так, убіраць там мягкія знакі. Гэта тое ж самае, рэальна тое ж самае, як забарона друкаваць кнігі беларускай лацінкай, а потым беларускай кірыліцай у расійскай. Таксама такое было. Это вось 1:1, як па мне. Таму мне ў гэтым плане мне падабаецца прыклад Китая. Гэта вельмі дзіўна прагучыць. У Китаі там 20 херам розных кітайскіх моў. Усе яны умоўна кітайскія, але ў іх чалавек з адной правінцыі можа цалкам не разумець чалавека з іншай правінцыі. У іх існуе кітайскія, якая спрошчаная версія, якой карыстаюцца ўсе. Гэта у іх існуе мандарынская мова, кітайскі мандарынскі, які больш за ўсё распаўсюджаны. Але ён крыху ён адрозніваецца крышачку ад кітайскай спрашчонай версіі. А ёсць кітайская складаная версія, якая там, ну тыпу там яна была створана нібыта для таго, каб яна была прыгожая ў пісьме. І там логікай, што адно слова, адзін іерогліф. І ў іх атрымліваецца, што іх можна цэлыя сказы запісваць там у 6 умоўных іерогліфаў. І тыпу вось гэта мова законаў там калісьці была. Зараз яна ёй амаль не карыстаюцца, але яна настолькі моцна паўплывала на азіяцкі свет, што, напрыклад, у паўднёвай Карэі да сіх, калі ты чытаеш вершы нейкія і гэтак далей, яны выкарыстоўваюць вось гэты час ад часу кітайскія словы вось гэтым правапісам для таго, каб паказваць не тое, каб элітарнасць, гэта лічыцца вельмі прыгожым, калі так гэта робіцца. Вось. Я вось такі шлях бачу і ў беларускай я б, вядома, хацеў бы увогуле там тыпу просто лацінка в тупую, ніякай кірыліцы, таму што мне гэта вельмі падабаецца. Не, а я супраць. Ну, я вельмі хочу, каб лацінка вывучалася і прысутнічала, і я люблю лацінку у тым ліку і палітычным сэнсе, таму што яна нас робіць далей ад сам ведаеш якой краіны. Але кірыліца была у нас раней, яна больш традыцыйная. З гэтым пытаннем няма. Я бачу у гэтым на дадзены момант толькі інструмент уплыва, па-першае, па-другое, я ў гэтым бачу тое, каб паказаць, што можна яшчэ і так. Я не толькі выступаю за лацінку, я яшчэ выступаю, каб мы і арабіцу вывучалі. Гэта таксама цікава. Гэта адметнасць нашай мовы, што яна мае вось 3 правапісы. Так, ну проста і яны ж жывыя да сіх, і існуе невялічкая суполка, якая вывучае і гэта. Так, а недавно ж ты бачыў, напэўна, што ты можаш напісаць нешта на кірыліцы і табе выдае на арабіцы. Чалавек зрабіў, вельмі цікава. Да, божухна, я памятаю, як его клічуць. Я ў Твиттер пісаў пра гэта. Я посціла пра гэта таксама. Мы з пасылачкою внизу просто пакінем. Кароч, да.
Я просто про тое, што окей, але гістарычны пласт існуе, і мы павінны яго вывучаць у любым выпадку, мы павінны пра яго памятаць. Нават на ўзроўні, не ведаеш, не тое, каб ты карыстаўся ў асабістым жыцці. Калі хочаш, карыстайся. Не, трэба, каб людзі ведалі пра гэта, таму што гэта адзін з тых момантаў, які паказвае, што Беларусь гэта не штучна выдуманая краіна, што беларуская мова гэта не штучна выдуманая мова, што вось у гэтага ўсяго ёсць гісторыя такая велізарная і вельмі класная гісторыя. Мне просто было і ў твиттары некалькі выпадкаў сярод у Вільнюс вельмі шмат украінцаў. Я нічога зараз не хочу сказаць, тыпу слава Украіне і все такое. У мяне было просто існуюць людзі, якія даволі моцна павернутыя. Для мяне просто гэта незвычайная думка была у тым плане, што я заўважыў упершыню ў жыцці, што сярод украінцаў ёсць некаторыя тыпу імперскасць у некаторых людзях. Таму што я вось пазнаёміўся з чуваком з Львова, ён жыве спачатку вайны ў Вільні, ён выехаў, і ён калі пачуў, што я камунікую на беларускай, ён сапраўды падышоў да мяне і такі тыпу: а навошта ты так каверкаеш украінскую мову? Я такі: гэта не украінская. Гэта штучны выпадак, таму што я, напрыклад, ведаю украінцаў, якія вывучаюць беларускую мову, бо ім цікава. Я таму кажу, што некалькі украінцаў зусім не ілюстратыўна. Напрыклад, адна украінка ўдзельнічала ў праекце кніжнага возу па гучцы маёй кнігі з бомбасховішча. Ага. О, кайф. Не-не-не, я ні ў коім разе не хацеў нікога абразіць, я кажу пра тое, што і такое, ці што таксама існуе. Існуе, мне здаецца, шмат у каго існуе. Я ад палякаў чула нешта падобнае. Я сустрачаў, напрыклад, літоўцаў, літоўскамоўных, якія выхоўваюць дзяцей па-літоўску, але пры гэтым кажуць, што літоўская мова выдумана, і мы частка Расіі. Тыпу, вось і такое існуе. Мой сусед, вось які вось роўна пада мной жыве, гэта чалавек, яго клічуць Владас, у яго там у літоўскае прозвішча і гэтак далей, і гэтак далей. У гэтага чалавека налепка на машыне «Я рускі». Вось, і тыпу... Гэта жэсць, гэта трэба, не ведаю, як хваробу вылечваць. Яны маюць права на гэтае меркаванне. Канешне, маюць, але не трэба рэпрэсіі, але трэба неяк папулярызаваць гісторыю ў нейкіх даступных фарматах для людзей, таму што я ведаю іншыя прыклады, я ведаю прыклады добраахвотнікаў беларускіх, якія едуць на вайну в Украіну і кажуць: я украінец, таму што, канешне, в нашай краіне не вывучаецца сапраўдная гісторыя, у нашай краіне ты жывеш, размаўляеш па-руску, не маеш глебы пад нагамі, нічым не ганарышся, пасля прыязджаеш і змагаешся за некую вялікую ідэю. Але у беларусаў таксама ёсць свая гісторыя. Факт. Просто яны не вывучаюць, яны пасля кажуць: я ўкраінец. Не, увогуле, вось гэтая ўся тэма, ведаеш, якая беларуская нацыянальная ідэя? Вось глядзіш, там умоўна ідэя X на Еўрарадыё з Лукашуком прыходзіць нейкі чалавек і пачынае распавядаць пра тое, што вось беларусы фарміруюцца як нацыя, і ты такі: якая, з якога, прабачце, хуя? Фармуюцца зараз як нацыя. Гэтая вайна выхоўвае беларускую нацыю, я памятаю такое. Я таксама была на гэтай перадачы, і здаецца, што я там сказала, што нам яшчэ ісці па гэтым шляху да фармавання як нацыі. Я не была згодная, калі ў 20-м годзе усе казалі, што вось мы нацыя ўжо. Я не была згодная з гэтым і не згодная цяпер. Мне здаецца, што мы яшчэ на шляху, магчыма, на правільным. У гэтага шляха няма канца, каб ты разумеў. Ты да якой нацыі не падыдзі, тыпу, і тое ж самае можна сказаць пра палякаў, таму што я веду шмат палякаў, якія сабе лічаць па ідэнтычнасці, паколькі у іх там ёсць там кропля нямецкай крыві, яны лічаць сабе больш немцамі, чым палякамі. Тое ж самае ёсць у чэхаў, якія сабе могуць лічаць. Але палякам бліжэй. Так. Чым нам, таму што паспрабую у нас, у палякаў польскамоўныя палякі большасць, абсалютная большасць, а у нас беларускамоўных беларусаў колькі, а нацыя гэта людзі, якія аб'яднаныя у тым ліку і мовай. А ў нас яны аб'яднаныя якой мовай? Але таксама нацыя можа быць аб'яднана не толькі мовай, напрыклад. Не толькі, але мова гэта адзін з асноўных чыннікаў, і у нас пакуль што гэты чыннік выпадае. Так, і тое ж самае хацелася б сказаць пра тое, што і рэлігія таксама на гэта ўплывае, але, у нас маскоўская царква. Беларускае уніяцтва знішчана цалкам. Вось, незалежная беларуская праваслаўная царква таксама знішчана і па факце не прысутнічае ў Беларусі. Існуе галоўная царква ў Нью-Йорку, калі так глядзець.
Вось, ну то бок мы калі просто глядзець, напрыклад, на польскія падзеі, рэальна гэты падкаст ператварыўся ў наш былы падкаст «Што за жыццё». Добра. Вось, калі глядзець на польскія падзеі ў 90-х, калі там была салідарнасць польская, Лех Валенса і гэтак далей, у іх жа рэлігія займала амаль галоўную такую, вось калі гэта ў пірамідзе глядзець, то гэта вось вершыня піраміды, таму што царква была катэгарычна супраць усіх камуністаў, царква падтрымлівала пратэстоўцаў, яны хавалі. Мне здаецца, што у нас такое не будзе. У нас першапачатковыя людзі не настолькі рэлігійныя. Да. Я не ведаю, я як атэіст нічога не магу сказаць у гэты бок, просто яшчэ і гэты фактар таксама адсутнічае. Так. Вось, і калі мы кажам пра нацыянальную, я ўсё роўна упэўнены, я з табой не згодзін, што мы там фармуемся як нацыя. Не, мы пачалі... Ці што у нас там няма нацыянальнай ідэі. Ведаеш, мы стагоддзямі выжывалі, гэта таксама, нешта было, просто гэта было ў меншасці, але меншасць, у прынцыпе, вырашае нейкія падзеі. Стагоддзямі выжывала мова, не гледзячы, вось калі просто паглядзець, што адбывалася на тэрыторыі Беларусі, гэта просто цуд, што ў нас свая мова. Просто я хочу нагадаць, што палякі калісьці страцілі краіну у час Другой сусветнай вайны, і тыпу і нічога. Атрымалася, што яны яе падвінулі на 70 кіламетраў, але такое таксама магчыма, ці што. І я яшчэ... Мне не падабаецца гэтая думка, што даволі шмат жа зараз кажа, што трэба будаваць Беларусь па-за межамі Беларусі. Не, мне нават, вось ты казаў пра новая Беларусь, мне нават гэта словазлушэнне не падабаецца. Быццам бы ёсць некая старая Беларусь, адна Беларусь ёсць. Закінем гэта на заметку Пашы Ліберу. Он просто до нас павінен прыйсці. Окей. Да, слухай, да, я з табой цалкам згодзін. Што пішаш зараз? Якія думкі? Ой, зараз увогуле... Вельмі хачу пачытаць што-небудзь ад цябе новае. Зараз я была на курсе па сторытэлінгу, але не змагла наведаць усе заняткі, бо якраз скончвала з кнігай, была прэзентацыя, я была толькі на 2 занятках з 4. Але так крышачку пачала пазбаўляцца. Ведаеш, бывае такое, і ты казаў пра гэта, што ты маеш дафіга думак, а пасля ты сідаеш, глядзеш на паперу, у дадзеным выпадку на Word, на wordаўскі адкрыты файл, і ты не можаш нічога напісаць, бо у цябе быццам бы ўсё блакуецца, быццам бы ўсе такія думкі набеглі і не могуць там на адну ўціснуць і не могуць неяк выпасціць цябе. Вось мне такое таксама бывае, таму зараз я ўвогуле нічога не пішу, я ўвогуле там не лічу сябе пісьменніцай, але вось даводзіцца прыдумваць казкі. Можа быць у гэты бок, можа быць увогуле я бы хацела неяк цікава напісаць пра свой перыяд жыцця ў Беларусі, вось гэты падпольны перыяд. Гэта было б класнай кнігай, але пакуль што не знайшла такі фармат, каб адначасова гэта было цікава чытаць і адначасова не выпаліць некаторыя метады і людзей. Таму што людзі там яшчэ ёсць, і ёсць людзі, якія карыстаюцца падобнымі метадамі, якімі карысталася я. Але вось ёсць такая думка, буду шукаць нейкі фармат. А так збольшага пішу пасты для некаторых соцсетак, которые часам прызнаюць прыміскімі. Амаль заўжды. Так, вось сёння быў апошні такі момант. Да. Мне здаецца, мне здаецца, яны падпісаны на ўсё, што вы робіце. У мяне просто, я падпісваюся на кожную ініцыятыву, якая, мне здаецца, прышпільная, я за ёй сачу. Я не заўжды заношу грошы, таму што там у параўнанні з маім жыццём у Беларусі я рэальна, я гэтага просто не разумеў, але я як сыр у масле быў на той момант. Вось, канешне, міграцыя цябе вельмі жорстка апускае на землю ў гэтым плане, ты пачынаеш лічыць грошы, ты пачынаеш такі. З гэтага моманту я не буду замаўляць кожны дзень па 3 разы дастаўку. Хаця ў Мінску я жыў так. У Мінску апошні год я просто не гатаваў ежу. І вось у гэтым усім мне здаецца, што мы усе пасля эміграцыі мы павінны, ведаеш, вось усе вось гэтай нашай суполкай сабрацца ў 150 000 чалавек, ебануць аграменны рэйф. Не, гэта ў любым выпадку. Да, і просто, ведаеш, там тыдзень адтусіцца дома. Вось і ўсё. Але ёсць жа гэтая тэма, што нас перастаюць разумець дома.
А мы перастаем разумець дом. Ты не так даўно з'ехала, ты магчыма гэта пакуль не адчуваеш. Не, ведаеш, у мяне няма гэтай штукі, таму што я ведала, дзе жыву, і я хавалася доўга. І таму я ўсё вельмі разумею, і калі, напрыклад, вось зусім недавно быў момант, што вельмі вядомы публічны чалавек напісаў пост з фотаздымкам чалавека са сцягам. І я запытываю чалавеку Беларусі, да, і нашы любімыя медыа. А он кажа, я не ведаю. Ён кажа, я не ведаю. Ну, карацей, я крыху наехала на яго, і пасля да мяне далучыліся яшчэ некалькі людзей з Беларусі, і ён выдаліў гэты пост. Ну, у меня няма адчування, я адчуваю, то, што там адбываецца. Дастаткова хвіліны, каб гэта правісела. Я спадзяюся, што тады... Але, ну, я просто офігеваю, насамрэч, ад такіх выпадкаў. Ёсць жа людзі, ну, чалавек, за которым соседками сочыць 100%. Да. 100%. Ну, просто, ну, не 99,9, а 100. І мяне заўжды вымарожваюць такія выпадкі, калі чалавек не думае, што ён піша, не думае, што ён посціць. І такое бывае з медыа таксама. Мяне гэта таксама просто бесіць. І мяне гэта таксама закранала, калі я была там. Мяне таксама некалькі разоў падстаўлялі, падсвечвалі так, як я не хацела, як бы мяне падсвечвалі. То бок ёсць розніца. Ты пішаш артыкул, напрыклад, там Якуб Купала выдаў кнігу, да? Або Якуб Купала, актывіст партіі ФФФ, або там яшчэ нешта такога экстрэмісткага, который яшчэ быў кандыдатам дэпутаты ў такім-то годзе, а ўвогуле вось ён там, не ведаю, сябруе вось з гэтым палітвязнем, выпусціў кнігу. Ну, карацей, былі такія выпадкі, калі там пералічваліся арганізацыі. Ой, шмат было. Нават з'яўлялася моя фотка з чырвона-белым сцягам, хаця да гэтага медыа папрасіла мяне фота, і я даслала ім фота, і там не было гэтай фоты, вядома. А пасля яшчэ даведалася, што гэта медыа экстрэмісцкая, проста яно мяне не папярэдзіла. Ну, ты ж яшчэ і чалавек, якога можна проста загугліць. Тыпу, ты вось у стане, калі можна ўбіць там Аліна Нагорная ў Google і зразумець, хто ты такая, таму што пра цябе пішуць час ад часу, і там, ну, там стабільная, просто я гугліў твоё. Ты спрабавала калі-небудзь гугліць сваё імя? Не. Не? Ну, паспрабуй даволі прышпільна, таму што я на цябе бездрэт, напрыклад, паглядзеў. О, да. Цікава. Таму што у 21 годзе ты прыходзіла да Еўрарадыё на размову, і ты там ужо была на этэры з дрэдамі, але яны ўзялі нейкі віральна стары фотаздымак, дзе ты без дрэдаў. І я там пра Мікіту Мелказёрова, мы з ім размаўлялі пра шапку Мікіты, якая, тыпу, яго жыццё просто ведаеш, як это, як Рубікон падзяляе. Вось. І гэта, канешне, ўсё вельмі цікава, таму што увогуле, дзякуючы інтэрнэту, мы ж, тыпу, у нас ж рэальна ёсць летапіс. У нас ты разумееш, што праз 1000 год людзі будуць вельмі добра разумець, як мы жылі зараз. Ну, але калі ты зараз адлеснеш на 1000 год... нічога не здарыцца, і ўвогуле там... Не. 1000 год вельмі кароткі тэрмін. Ну, а калі толькі там ядерная вайна і ўсё такое. Кароч, мы, да, стаім на парогі чагосьці вельмі кранальнага і вельмі такога незвычайнага, я бы сказал, нейрасеткі і так далей. Ты заўважаеш, як твоё жыццё памянялася за апошнія гады? З'явіўся умоўны чат GPT. Ты можаш ім не карыстацца, але ты ім карыстаешся кожны дзень. Ты гэтага проста не разумееш. Не, я разумею, што калі там нешта шукаю інфармацыю і гэтак далей. Ты разумееш, што, напрыклад, там пошук стаў больш зразумелым і, ну, тыпу, рэальна выдача пошукавая, яна стала больш зразумелая. Зараз, набываючы падпіску за $20 на чат GPT-4, ты можаш з ім размаўляць па-беларуску, і ён ужо даўно не блытае беларускую і украінскую. Ты мне пасля раскажаш, як гэта можна будзе усунуць у тую ідэю, якую хочу зрабіць. Вось, ты, не ведаю, ты не гуляеш у кампутарныя гульні, хутчэй за ўсё? Ну, я гуляла, ну, але такія не суперпапулярныя, там, у Машынарыум, ну, то бок гэта, і не ведаю, наколькі гэта кампутарная... Гэта культавая гульня. Так? Прям культавая. Ну, супер, значит, я гуляла культавую гульню. А, Painkiller лічыцца? Конечно, ты што? Але гэта было даўно. Ну, Painkiller гэта прям гэта кампутарныя клубы. Вось це, тому що я хотіла комп'ютерний клуб. Так, все, давай. Але я не вельмі гуляла там, ну, просто у мене сябры працавалі там, часам приходила в гості. Але, ну, я спробувала гуляти у Counter-Strike, але мені не сподобалося. Ну, одно і то ж просто робиш, ну, не вельмі. Ну, гэта больш такая тэма, ведаеш, гэта
увесь все што датычыцца кіберспорту, гэта ж сараўнавательная гульня, то бок ты са сваімі там пабрацімамі супраць іншай каманды. Ну гэта такая. А калісьці я працавала на адной зануднай працы, і толькі таму, што ў мяне там быў свой кабінет з вялікім маніторам, і карацей, у меня быў такі крыху дэпрэсіўны перыяд жыцця, і я ў Сімсе будавала ўжо не толькі дамы, я будавала гарады. Окей, нормально. На вопыце. Просто ёсць рэальна клёвы прыклад нашага хлопца, які падпісаны маленькі Зянон Зміцер. Дарэчы, наш падпісчык. Любім тебя, дзядзька. Ён, дзякуючы нейрасеткам і дзякуючы свайму рэальна добраму разуменню тэхналогій, ён пераклаў цалкам увесь Baldur's Gate 3 на беларускую мову. То бок гульня года, тыпу самая хайповая гульня 2023, якая назбірала большасць за ўсё на ўзнагарод. Яна праз літаральна некалькі месяцаў пасля свайго выйсця, калі яна ж яшчэ знаходзілася на самым піке свайго хайпа, была лакалізавана цалкам адным чалавекам. Я вось дакладна не памятаю, там умоўна, груба кажучы, там 200 000 радкоў было локализовано. Я не уверен, что 200 000 ці колькі, ну реально до хера. И оно было локализовано на беларускую, и это было локализовано, не ведаешь, как нібыта просто пропустили праз промпт, и это немагчыма, што нет. Там захоўваецца вельмі добры кантэкст. Там ёсць свае некаторыя складанасці, але гульня, яна гульнябельная, ну я бы сказаў, на 93%. Калі бы над ёй папрацавала 2 рэдактара, мне здаецца, там тыпу месяц, 2 месяцы ці 3 месяцы, вычыталі просто. Там просто вельмі буйны памер тэкста, але зноў-такі праз нейрасеткі гэта можна зрабіць. Я згадала гульню, якую я люблю гуляць. Просто я давно не бачыла гэтых сяброў, але мы любілі сабрацца і маглі гуляць нават там ноч запар. Гэта цывілізацыя. Цывілізацыя. Па сетцы. Вось, ці ёсць яна на беларускай мове цяпер? Цывы, на жаль, на беларускай мове няма, але гэта таксама вельмі добрая, ведаеш, нагода, каб яе зрабіць на беларускай. Там просто ёсць пэўныя праблемы падтрымкі. Не кожны кірылічны шрыфт, напрыклад, падтрымлівае у кароткую. Ну так, я ведаю, бо я часам малюю посцікі і ведаю, вось, што большасць шрыфтоў і нават калі падтрымлівае, яны часам робяць ее так, ну, просто такой рысачкай прамой непрыгожа выглядае і прыходзіцца падбіраць. А часам бывае, што падтрымлівае або у нешта адно таксама. Ёсць вельмі прыпыльны прыклад, існуе зараз адзін з самых папулярных шрыфтоў у інтэрнэце сярод дызайнераў, гэта шрыфт Norms. Ну, тыпу, ён перакладзены, мне здаецца, на ўсе мовы, у яго ёсць і гэтыя іерогліфы, і ён падтрымлівае некалькі тыпаў, і яго вельмі выдатнейшая падтрымка беларускай мовы. То бок там не толькі у кароткай, там некалькі начертанняў у кароткай падтрымліваецца, і, напрыклад, ну вось там вялікая у кароткая, якая, ну тыпу, па факце не выкарыстоўваецца, але у яе нават існуюць начертанні, якія вось можна выкарыстоўваць у дызайне. Таму максімальна клёва. Так, ну што, давай я табе закіну адно, ці апошняе, ці адно з апошніх зараз вырашым. Ты кажаш пра падтрымку на Патрыёне і ўсё такое. Ці проста не зусім зразумела з твоя гісторыя, а кім ты ўвогуле працуеш? Гэта адкрытая інфармацыя, ці ты... У мяне падпрацоўкі. Я ўсё яшчэ не магу працаваць легальна. Ну, зараз у меня няма такого статусу, а до гэтага я не могла працаваць легальна. До 2020 году я увогуле не могла асабліва уладкавацца на тыя працы, якія я хацела. Ну, я часам працавала, там, то бухгалтарам, то гандлёвым прадстаўніком адной сеткі. Мне прыходзілася там па 400 кіламетраў у дзень ездзіць, прадаваць крамам гэтыя прадукты, але гэта былі такія працы, якія мне не падабаліся. Таму я ўвесь час шукала нейкія падпрацоўкі, бо на такія сур'ёзныя працы мяне не бралі. І не толькі мяне, нават я ведаю, што чалавека з прозвішчам, як у мяне, правяралі, ці не сваяк гэта. О, сур'ёзна? Так, і, ну, і... А наколькі прозвішча Нагорнае распаўсюджана па Беларусі? Ну, крыху распаўсюджана. Мне здаецца, што гэта, тыпу, мне здаецца, у кожнай вобласці можна знайсці чалавека з прозвішчам Нагорнае. І мне гэта вельмі вымаражвае, таму што я, як бы, ну, не пазіцыяную сябе як там палітык ці яшчэ нешта такое. То бок я, увогуле, ўся моя дзейнасць, гэта дзейнасць па абароне заканадаўства. Ну, то бок, яна
я не парушаю законаў. Ці карэктна будзе напісаць у апісанні падкаста, што ты ўсё ж таки праваабаронца? Ну, думаю, што так. Мне здаецца, што пасля нашай размовы, як мне зразумела, гэта самае карэктнае, як можна проста ахарактарызаваць твою дзейнасць. Ну, уся моя дзейнасць, якую я рабіла ў жыцці, гэта была дзейнасць якраз па адстойванні нейкіх правоў. Ну, таму я думаю, што так карэктна. Але, ну, ўсё адно вось былі такія выпадкі, што мяне там маглі не ўзяць на працу праз мою дзейнасць, таму што гэта былі некія там блізкія да дзяржаўных. Не, у меня нават былі выпадкі, калі я шмат рэчаў рабіла проста на энтузіазме, напрыклад, вось літаратурны клуб, а пасля, здаецца, там у 2014 ці нейкім годзе я паназірала на выбарах. Ну і карацей, я паназірала на выбарах, і ўсё памяшканні для майго клубу закрыліся. Мне давялося шукаць іншае памяшканне, а пасля у наступным годзе я арганізавала кампанію назірання, ну і тады ўжо закрылася ўсё проста. Ну і карацей так, і проста не атрымлівалася знайсці легальную працу. І зараз мне трэба вучыцца быць легальным чалавекам, таму што я проста не прывыкла да гэтага, я прывыкла да нейкіх падпрацовак. Там ёсць адкрытыя, которые інфармацыя мне там часам запрашаюць дзесьці чытаць там лекцыю ці выступаць. Я пагаджаюся ў большасці выпадкаў. А ёсць такія падпрацоўкі, якія не вельмі хачу асвяціць. Не, тыпу, гэта не абавязкова. Давай, як IT-барада заўжды пытае там хто такі сучасны беларусы і так далей на сваіх падкастах. Мне просто чым бы ты хацела займацца, вось, ведаеш, у гэтай, ну, не хочу казаць новая Беларусь, як мы ўжо сёння казалі, вось, уявім сабе ідэальную вось сітуацыю, мы павярнуліся ў Беларусь, тых праблем, якія існуюць зараз, іх больш не існуе. Вось у гэтым выпадку чым бы ты хацела займацца? Блин, ведаеш, я рэалістка, я ведаю, што не будзе ідэальней. Вядома. Я кажу пра тое, што у цябе ёсць магчымасць разумееш, і вось я яшчэ пару год таму я шмат у чым адкладала сваё жыццё. Да, насамрэч не пару. Я памятаю сваю размову з сябрам 2016 год, гэта парламенцкая кампанія, якую мы узгадвалі, за якую мне сорамна. І ён мне нешта прапануе, некую класную паездку, я кажу, у меня зараз няма на гэта часу, там у меня ёсць вось гэта і вось гэта. Ну, і ён кажа, у цябе ніколі не будзе часу. Ну, і ён меў рацыю, і сапраўды я проста адкладала жыццё. І вось цяпер я вучуся. Вось я толькі, у меня 32 годзікі, і я толькі вучуся рабіць тое, што я хачу. І я вось пачала вучыцца музыцы, хадзіць на вакал, разбірацца там Эблітон і іншыя музычныя праграмы, пачала маляваць. І мне гэта, аказваецца, вельмі падабаецца. Бо раней у меня не было часу вучыцца маляваць, там я весь час мне хацелася рабіць нешта для Беларусі, я адкладала сябе проста на другі план, і я там раней, напрыклад, фатаграфавала, хаця я больш люблю маляваць. Ну, але гэта падобна проста, але хутчэй проста робіцца. Цікавенька. Слухай, дзякуй за тое, што прыйшла. Я не ведаю, мы з табой вельмі шмат часу планавалі гэтую размову, і я рады, што ты знайшла ўсё ж такі час да мяне даехаць. Дзякуй. Вось, сябры, там падабайка, дзякуй за мову, вы ведаеце, што рабіць. Спасылачка на Patreon, каб занесці ўнізу. Там выходзіць выкшталцоўная версія падкаста для самых элітарных патронаў, якая нашмат даўжэй звычайна, чым нашыя падкасты, якія выходзяць проста на Ютубе ці аўдыопляцоўках. Вось, не буду нічога казаць, усё, усім пакуль. Пакуль.